Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы вітаем у студыі актыўных творчых людзей, апантаных жыццём і любімай справай. Слова капітанам. Калі ласка, Валянціна, як жа называецца ваша каманда? Ну, у нас пытанняў не ўзнікала. Мы ўсе, і Раіса, і Вольга, і я, Пятроўны. Да і ўжо ўзрост такі, што нас ужо называюць Пятроўнамі. Каманда Пятроўна. Скажыце, калі ласка, што ў вашым жыцці галоўнае? Унукі, праца, можа, дача, калі ласка. Ёсць і ўнукі, ёсць і дача, але ж аб'яднала нас па жыцці песня. З Раісай мы вось ужо больш 40 гадоў спяваем разам, з Вольгай 20 гадоў спяваем разам. Ось песня нас аб'яднала. А ці можаце вось проста так, адразу праспяваць нам што-небудзь? Калі ласка. Калі ласка. Каля саду каліна, не салодка маліна, толькі учора ды на вячорачку я, здаецца, хадзіла. Вось ты халасы, дзяўчаты, вялікай сцэны вам і новых творчых вяршыняў. Дякуем. Ну што ж, Валянціна, у мяне сёння капітаны Валянціны. Вам слова. Як называецца каманда? Наша команда называется «Сяброўкі», тому что нас таксама об'яднала песня. Мы усе разом ходим ось і Спяваць. спяваць, да. А ці можаце адразу нам прадэманстраваць сваю творчасць? Ну, калі ласка, гэта... Экспромт. Экспромт. Мы вам жадаем, каб да вашых хат сцежкі не ведаў ні ўрач, ні адвакат. І каб было вам на ўсім вяку лёгка на сэрцы, цяжка ў кашальку. А сяброўкі мае – гэта Марыя і Ніна. Ну што ж, шаноўныя, я жадаю вам, каб вам было лёгка на сэрцы, весела ў жыцці і цяжка ў кашальку, вашымі ж словамі. Шаноўныя ўдзельнікі, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Як у спёку ратуе ад смагі вада, так і душы людскія ўратоўвае мова. Не забудзьма ж нашчадкам сваім перадаць у нязменнай красе наша роднае слова. Алесь Бачыла. Вітаю вас, шаноўныя гульцы, на нашай чарговай гульні-віктарыне. Асабліва прыемна бачыць тут творчых людзей, якія вырашылі далучыцца да нас, каб паспрабаваць правільна адказаць на пытанне. Прывітанне і вам, паважаныя нашы тэлегледачы. Зычу ўсім трапных адказаў паасобку і ў грамадзе разам. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Паважаны Святаслаў, шчыры дзякуй вам. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем, каманды адказваюць на пытанне «Ці праўда што?». Варыянты адказу «Так» ці «Не». Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і пакладзеце сабе ў скарбонку 2 балы. Ну, а няправільны адказ будзе гучаць інакш і балаў не прынясе. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну, а пачынае тая тройка, якая беспамылкова адкажа, якога роду назоўнік летапіс. Валянціна была першая. Мужчынскага роду. Мужчынскага роду – гэта правільны адказ. Каманда сяброўкі пачынае першай. Ваша пытанне. Ці праўда, што Гомель – другі ў Беларусі горад па колькасці жыхароў? Згодны, правда. Валянціна, якое рашэнне прымаеце? Мы прымаем рашэнне «Так». І гэта правільны адказ. Дзяўчаты, першыя 2 балы ў вашай скарбонцы. Ну што ж, шаноўныя Пятроўны, вам пытанне больш складанае, але я ўпэўнена, што вы знойдзеце на яго адказ. Ці праўда, што возера Нарач называюць морам Герадота?
Не. Валянціна, якое рашэнне прымаеце? Мы думаем, што не. Я такога не чула ніколі. Гэта сапраўды так, малайчына. Морам Герадота называюць Палессе, кажа Валянціна. А вось возера Нарач проста беларускім морам. Малайцы, як яны адчулі правільны адказ? Шаноўныя нашы сяброўкі, вам пытанне. Ці праўда, што адна літара «Ц» пішацца ў сярэдзіне слова 20? Валянціна, прыміце, калі ласка, рашэнне. Мы прынялі рашэнне, што гэта няпраўда. І гэта правільны адказ. А колькі ж літар? 2. Дзве дзяўчаты паказваюць, малайцы. Валянціна, вашай камандзе Пятроўны, наступнае пытанне. Ці праўда, што лістапад сярэдзіна восені? Так, Валянціна, ваш адказ? Не. Гэта правільны адказ, калі ласка. Раскажыце, чаму? Ну, верасень, кастрычнік, лістапад. Лістапад – это апошні. Апошні месяц. Добра, не збіць іх. Шаноўныя мае дзяўчаты-сяброўкі, ці праўда, што прыназоўнікі і злучнікі службовыя часціны мовы? Службовая частина мови. Валянціна, вам трэба прымаць рашэнне. Якое? Гэта праўда. Беспамылкова, малайцы, апладысменты. Шаноўныя Пятроўны, ці праўда, што ў фразеалагізме «як сам не свой» толькі 3 словы? 4 слова. Такім чынам, ці праўда, што ў фразеалагізме «як сам не свой» 3 словы? Неправда. Быццам бы учора школу скончылі. Я скажу вам, Пятроўны, шаноўныя малайцы, 4 словы, так? Якія, Валянціна? Сам не свой. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 6 і 6. Робім крок да наступнай гульні. Пазнаём. Слайд пытання на чарзе. На роздум, шаноўныя, 5 секунд. У дапамогу падказка. Схема слова і 1 ці 2 літары ў ёй. 2 балы за кожны правільны адказ. Ну а пачынае каманда, капітан якой першым націсне на кнопку. Такім чынам пазнаём першы слайд. І першай была Валянціна, капітан каманды сяброўкі. Падумайце, хто будзе адказваць. Адказваць будзе Марыя. Гэта кажан. Гэта правільны адказ. Малайчына. Увага! Наступны слайд. Малайчына, Валянціна, капітан каманды Пятроўна. Хто, Валянціна, адказвае? Раіса. Моладзь. Выдатна, малайцы. Увага, капітаны. Наступны слайд. І зноў Валянціна з каманды Пятроўны. Гэта вятрак. Малайчынка. Наступны слайд. І зноў Валянціна з каманды Пятроўны. У нас адкажа Раіса. Панчохі. Па складах. Все правильно, малайчына. Увага, наступны слайд. Валянціна з каманды сяброўкі. Адкажа Ніна. Гэта ветразь. Мне толькі застаецца аб'явіць апладысменты. І ўрэшце апошні слайд. Валянціна націснула першай. І хто будзе гаварыць, Валянціна? Ну, нашай камандзе адкажа Вольга на гэты раз. Гэта насенне. Бездакорны адказ. Малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся і з гэтым заданнем. І цяпер лік 14-10. Ну, а цяпер мы пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На трэцім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Ніна і Раіса. Яны паспрабуюць перакласці словазлучэнне і сказ. Першае словазлучэнне. Змей-искуситель.
Ніна націснула першай. Гэта змей-спакуснік. Выдатніца, малайчынка. Сказ для вас, дзяўчаты. Раіса, руку на кнопку. Ніна, руку на кнопку. Ищу в лесу тропиночку заветную одну. І зноў Ніна націснула. Шукаю ў лесе сцяжынку запаветную адну. Мне нічога не застаецца, толькі паапладзіраваць вам, малайчынка. Шаноўныя капітаны, ваша гульня. Руку на кнопку. Смотреть из-под лобья. Валянціна з каманды Пятроўны націснула першай. Глядзець з-пад ілба. Гэта правільны адказ, дзяўчаты, падтрымайце. А вось, шаноўныя капітаны, вам няпросты сказ. Глаза твои лукавыя, как і слова твои. Валянціна, вы былі першай. Вочы твае хітрыя, як і словы твае. Вы маеце рацыю, малайчынка. Скажыце, Валянціна, кім вы працуеце ці працавалі? Зараз не працую, толькі спяваю. А раней працавала ў дзіцячым садку. Вось адкуль яны ведаю, ўсё ж такі праца з падрастаючым пакаленнем – гэта добрая праца. Ніколі чалавек не закісае, заўсёды расце і веды свае узбагачвае. Дзякую. Ну што ж, гульня для Вольгі і Марыі. Жизнь жестянка. Марыя была першая. Слухаю. Жыццё бляшанка. Выдатна. А вось цяпер сказ. Вольга, не марудзьце, націскайце адразу. Тое, што я вам скажу, вы будзеце ведаць. Вада такая сіняя, а в омутах сіней. І зноў Марыя. Вода такая синяя, а у віры синей. У вірах. Вось маленечкая заўвага, і яе, дарэчы, можа паправіць Вольга. Вольга, вы можете падхапіць 2 балы на падборы. Калі ласка, ваш адказ. Вода такая синяя, а ў вірах сінейшая. А вось гэта правільны адказ. Марыя, адчуваеце маленечкую сваю памылку. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўцы Святаслава Крупеньку. Паважаныя гульцы, цешуся з вашай гульні. Такія цікавыя варыянты перакладаў. Ёсць сёння вам дзе разгарнуцца. Зразумела, што пры дакладным перакладзе няма куды дзявацца. Тут вам і бляха, і спакуснік, і не варта глядзець з-пад ілба. А вось у творчым перакладзе, а для вас сёння гэта вядомая ўсім песня «Ах, рэчанька туманная», кожны можа адчуць сябе сапраўдным маэстра, што вы паспяхова і пацвердзілі. І не важна, што пры тым не заўсёды захаваліся рытм ці рыфма. Галоўнае, што ўсё трапна і да месца. А лукавы па-беларуску хітры. А ступені параўнання прыметнікаў ужываюцца з суфіксамі «эйш», «ейш», «сінейшы», «хітрэйшы», «прыгажэйшы». Жадаю поспеху далей. Як заўсёды, шчыра дзякуем вам, шаноўны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 18 на 18. Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Но гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў, але ў нас, як і на пачатку гульні, нічыя. Я думаю, калі пачыналі каманды сяброўкі гульню, то зараз, калі вы не супраць, я прапаную гэта зрабіць Пятроўнам. Не супраць? Супраць. Пятроўны, прымаецца такая прапанова? Выдатна. Такім чынам, вам першы дзеяслоў. Націскаць кнопку не трэба. Дзеяслоў спачуваць. Які сэнс ён мае? Спачуваць, есці або піць паволі з асалодай. Аднаўляць сілы – тое самае, што адпачываць.
Адносіцца з жалем да чайго-небудзь гора. Ну што, шаноўныя Пятроўны, Валянціна Пятроўна, якое рашэнне прымаеце, хто будзе адказваць? Я адкажу сама. Так. Спачуваць гэта адносіцца з жалем да чайго-небудзь гора, да чайго-небудзь гора. Гэта цудоўны, правільны адказ. Малайчына, Валянціна, апладысменты вам. Наступнае слово для вас, сяброўкі. Жабраваць. Жабравать – сбирать милостину. Говорить або робить что-нибудь несерьезно, насмехаться. Дыхаць пад вадой. Валянціна, хто будзе адказваць? Мы параіліся і даём адказ. Жабраваць – гэта збіраць міласціну. Усё ведаюць гэтыя каманды. Малайцы, малайцы. І сяброўкі, і Пятроўны проста на выдатна. Наступнае слово – бурштын. Бурштын – гэта кветка, дзікая ружа. Скамянелая смола хвойных дрэў. Гэта густы участак лесу. Хто будзе адказваць? У нас будзе адказваць Раіса. Бурштын – гэта скамянелая смала хвойных дрэў. Ці ёсць у вашай скарбонцы ўпрыгожанне з бурштыну? Ёсць. Мы шмат гадоў ездзілі нашым калектывам хорам адпачываць на ўзбярэжжы мора. Балтыйскага. І там і куплялі ўсё, усякія ўпрыгожанні. Малайцы! Шаноўныя сяброўкі, вам такое, я б сказала, мужчынскае слово, хоць і жаночага рода, тынкоўка. Металічная пласціна, якой закрываюць комін, тая ж юшка. Гэта грубая непрамакальная парусіна. Рэчыва, якім пакрываюць сцены будынкаў. Валянціна, каму аддаяце права адказу? Права адказу на гэты раз я аддаю Ніні. Тынкоўка – гэта рэчыва, якім пакрываюць сцены будынкаў. Прыгажуня вы моя, вы ж разумніца, гэта выдатны адказ, малайчына. Наступнае слово для каманды Пятроўны. Прыметнік, ліслівы. Гэта сыты, адкормлены. Незадаволены поспехамі і дабрабытам іншых. Які дагаджае, падлізваецца. Валянціна, хто будзе адказваць? На гэты раз Вольга адкажа ў нас. Ліслівы – гэта які дагаджае, падлізваецца. Выдатныя веды дэманструюць Пятроўны. І апошняе слово ў гэтым конкурсе яно для каманды сяброўкі. Які? Кемны? Кемны, разумны, здагадлівы. Пазбаўлены святла. Схільны падазраваць, недаверлівы. Валянціна, хто ж на гэты раз? На гэты раз адказваць будзе Марыя. Кемны – гэта разумны і здагадлівы. Беспамылкова! Малайчына! Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам. Штотыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы, а тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. Пакуль гульню вядзе нічыя. Лік 27-27. Мы вельмі рады. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. У нас такой няма, але ўжо па традыцыі па чарзе. Валянціна, зараз вы ўбачыце 6 канвертаў. Які-небудзь назовіце ў голас. Можаце параіцца з дзяўчатамі. Першы мы рашылі выбраць. Першы канверт, калі ласка. Сесці ў лужу. Знаёмы выраз? Знаёмы, запомніце яго. Шаноўная Валянціна, толькі 5 канвертаў засталося. Акрамя першага, Пятроўны ўжо вырашаюць, які ўзяць. Пяты. 5 канверт, калі ласка.
Весці рэй. Весці рэй. Я бачу, што і гэты фразеалагізм вам знаёмы. Шаноўныя капітаны, у сябровак сесці ў лужу. У Пятроўн весці рэй. У вас будзе 30 секунд. За гэты час вы падумаеце, як растлумачыць сэнс гэтага фразеалагізма. Скажыце, што ён абазначае. Прыдумаеце сказ з гэтым фразеалагізмам і згадаеце сінонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай. Фразеалагізмы з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Я бачу, што мае каманды падрыхтаваліся, капітаны усміхаюцца, удзельнікі таксама. Валянціна, менавіта вы адкрывалі свой канверт. Які фразеалагізм у вас быў? У нас быў фразеалагізм «сесці ў лужу». Сесці ў лужу. Так, што ён абазначае? Ну, мы так разумеем, сесці ў лужу – гэта папасці ў нейкае нялоўкае становішча. Ёмкае становішча трапіць, так. Пацярпець неўдачу, так? Гэта 3 балы, зразумела. Хто прыводзіць у прыклад сказ? Марыя? Дед бабу не паслухаў і зрабіў па-свойму і сеў у лужу. Ось такі сказ, дзякую, малайчына. Ну што ж, і апошняе заданне, трэба было падабраць сінонімы ці адпаведнікі. Я так разумею, што гэта будзе рабіць Ніна. Які сінонім ці адпаведнік вы падабралі? У рускай мове ёсць адпаведнае слово. Выраз. Выраз, адпаведны выраз, я сказала, да, папасць у прасак. Выдатны адказ, малайчына. Беларусы скажуць, пашыцца ў дурні, сесці макам, сесці на бабы, а расіяне могуць сесть в калошу ці трапіць, папасць в прасак. Дзякую, дзяўчаты, 9 балаў вы зарабілі ў гэтым конкурсе. Ну, паглядзім, ці ўдасца пакласці ў сваю скарбонку 9 балаў камандзе Пятроўны. Весці рэй. Няпросты фразеалагізм у іх быў. Хто пачынае? Раіса. Вельмі няпросты, але гэта азначае, што быць галоўным у якой-небудзь у гэтай справе. Быць завадатарам. Завадатарам, 3 балы вашы, малайчына. Сказ Валянціна ці Вольга? Сказ прачытаю я. У час сходу на правленні калгаса рэй вёў старшыня. Выдатны сказ, малайчына. І, вядома, Вольга, яна прывядзе ў прыклад сінонімы або адпаведнікі. Калі ласка. Гэта правіць балам або камандаваць парадам. Выдатны адказ. Парадам буду я. Правіць баль, задаваць тон, скажуць беларусы, расіяне іх падтрымаюць, камандаваць парадам і іграць первую скрипку. Малайцы, дзяўчаты. Дзякуй вялікі камандам, пакуль рэдактары падлічваюць балы, слова нашаму эксперту Святаслава Крупеньку. Асёл раптоўна пагарэў. Учора капытом замахваўся з трыбуны, а сёння ў лужу сеў. Прачытаў некалі у Эдуарда Валасевіча. Шаноўныя гульцы, цікавыя выразы трапіліся вам сёння, і вы справіліся з імі нараз. Гэтыя фразеалагізмы даволі пашыраны ў маўленні. Вы дакладна выявілі іх значэнні, правялі цікавыя прыклады. І што самае галоўнае, ніхто з вас не сеў у лужу. Як ні старалася вядучая вас заблытаць. А капітаны спраўна вядуць рэй, так трымаць і далей. А мне застаецца толькі пажадаць вам поспеху ў апошнім конкурсе. Вось так бывае, шаноўныя гледачы. Ад пачатку і амаль да канца перадачы у нас нічыя. На рахунку каманд 36 і 36 ачкоў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. У нас такой няма. Але па чарзе гэта каманда Пятроўны. Шаноўныя Пятроўны, увага на экран, слухаем песню. Я думай заняты,
прыязджаў бы я яснай заранкай, ды ўсім я надорыць цяпло сваю ранку. Такі рука накранаецца, Да руки рука докранається, ти в моїм житті чудо-раніця. Дзяўчаты, на славянскі базар, я думаю, трэба рабіць заяўку адразу. Малайцы. Гэта, вядома, вашы 3 балы. Скажыце, калі ласка, як называецца песня? Назва гэтай песні «Цуда раніца». Беспамылкова, малайчына. Дзяўчаты, я толькі дадам. Музыка Олега Аверына, словы Пятра Макаля. Ну, а спяваў на конкурсе «Белазаўскі акорд» Яўген Шушаў. Дзякую вам за вашы веды, за вашы спевы. Вельмі спадзяюся, што праспявае нам і каманда сяброўкі. Спачатку заданне. Ціха сонца, за хаты старыя садіцца, пачынаюць рабіны ў дварах ружавець, у сяброў па садах сыта звоняць сініцы і крычыць недасяжна. Увага! Зводны хор. Тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Пачынае каманда Пятроўны, працягвае радок каманда сяброўкі. У сяброў па садах сыта звоняць сініцы і крычыць недасяжна в небе мой журавель. Вось гэта нумар, вось гэта малайцы. Валентина, як называецца песня? Вы самі адкажаце ці дзяўчаты? Я адкажу сама. Калі ласка. Гэта песня называецца «Жар-птушка». Выдатны адказ. Гэта яшчэ 3 балы. Выконваў Анатолій Ярмоленко, Ядвіга Паплаўская, Александр Ціхановіч, музыка Эдуарда Ханка, а словы Геннадзя Бураўкіна. Дзяўчаты Пятроўны, вам заданне паэтычнае. О, Беларусь, моя калыска, жыццё маё, прытулак мой, з гарачаю любоўю нізка Схіляюся перад табой. Хорам адказалі Пятроўны. Апладысменты! Як жа называецца гэты цудоўны верш? Валянціна, можете самі адказаць, можете з дзяўчатамі параіцца і вырашыць. Пятро Глебка, напэўна, «О, Беларусь, моя калыска». Адразу 2 адказы дала капітан каманды Пятро Глебка. О, Беларусь, моя калыска, вядома, малайцы. Сяброўкі шаноўныя, вам апошняе заданне. Увага на экран і слухай мяне. 100 разоў шукай другой красы, а тым больш, што свет даўно не вузкі. Ды калі ты не бязродны сын, Гавары са мной па-беларуску. Вось дык гульцы ў мяне сёння. Выдатна. Малайцы. Засталося толькі назваць верш і аўтара. Мне падаецца, што гэта Яўгенія Янішчыц. Малайчынка, все правильно, гэта Яўгенія Янішчыц. А як жа называецца верш? Гавары са мной па-беларуску. Выдатны адказ. Малайчына! Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння у гульні па-беларуску нічыя ад пачатку да фіналу. 51-51. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. Дзякую. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.